Ну а тым часам Денис Ковалевич, прострельвае удар ад Даніліна, адбівае Сорока і выходзяць дзяржынцы з абароны. Вось тое, што мы патрабавалі ад футбалістаў першыя 23 з паловай хвіліны. Вось яно. Контрвыпад Мокін на Лаўца, аднак не вельмі было зручна, тым не менш, все ж таки Валер Гарбачык свайго дамогся. Мне ўжо падалося па шчырасці, што калі вось там упаў Лавец, стаў мяч гэты прыкрываць, все ж таки неяк імкнуцца працягнуць гэтую атаку, што ўсё, яна ўжо захліснулася, нічога ў Арсенала не атрымаецца. Паглядзець на паўторы яшчэ раз, вось і ён, да, наколькі, канешне, выдатна Лавец тут адпрацаваў, не выключыўся з гульні, ну і да. Крыху так спрасціў, мне падаецца. Ну і прынцыпе Іван толькі што пра гэта сказаў, спрасціў жыццё Гарбачыку Артём Каратай, вось выкінуўшыся туды наперад. Па шчырасці ніяк ён яму ўжо тут і не перашкодзіў. Ну і а што, пас можа быць нават і ад Селінскага пайшоў, так? Менавіта ад Селінскага рыкашэтам мяч пайшоў на Гарбачыка. Ну, Артём Каратай, такое пачуццё, што на выхад пайшоў, але да сваёй мэты, да гэтага мяча проста не дайшоў.